Перад вамі падковы, не беларускія, таму што мы былі ў нашага сябра у 2026 годзе на падворку, я ўбачыў падковы. Яны былі такія вельмі брудныя, ржавыя. І я кажу: «А што гэта такое?» І так паспрабаваў, бачу, што добры гук. Кажу: «Аддай мне іх». Ён кажа: «Не, не магу, гэта майго сябра. У яго быў конік, конік цяпер не жыве». Я кажу: «Ну так конік не жыве, можна ж іх пачысціць трошкі». Ну, выменялі кое-как на гэта. Пливе щука, пливе риба, й по тихой воде, и прибудь, прибудь моей мамко, к бедной сироте. Каріна, якую зрабіў майстар Любамір Йорга з Кішынёва, вядомы таксама майстар, яго дудкі ёсць у мяне ў калекцыі. Дарэчы, яго некаторыя інструменты нават на фотаздымках у Біла Клінтана. Здаецца, у мінулым годзе мы пазнаёміліся з адным цікавым майстрам, які жыве недалёка каля Мінска, ў Бараўлянах. Гэта Павел Корань, і ён падараваў калекцыі вельмі шмат музычных інструментаў, яго гуслі, яго вось гэта калюка, будзем казаць так, трашчоткі, якія ёсць, і іншыя музычныя інструменты. Магу паказаць, то есть, ту песню, якую падрыхтаваў якраз менавіта да спектакля. Метелица, метелица колядай, не завивай стежки дорожки колядай. Я выменяў на ліру, які ў той час у мяне было две Всеволода Жукоўскага. І гэтыя гуслі таксама ў шмат якіх альбомах Троіцы прапісаны, але гэта не беларускія. Свати по полю лапчич белых лык, а свати по полю лапчич белых лык, а сам сядете на душище, як индык, а сам сядете на душище, як индык. Гэта ліра зроблена Всеволодом Жукоўскім, Мар'іна Горка. Гэта дынастыя, это чатыры пакалення, якія займаліся скрыпкамі, басетлямі і рабілі ліры. Таму была ў мяне сустрэча з гэтым майстрам. На жаль, яго няма, і ўжо сын яго таксама не жыве, але вось, бачыце, музычныя інструменты працягваюць гучаць у розных калектывах. Солнце, не бывало же ты у нами. Сціў Хабак, гэта з Англіі, вядомы музыка, майстар, які робіць вельмі прыгожыя інструменты, і шмат гэтых музычных інструментаў, якія я сам зрабіў, яны знаходзяцца ў калекцыі Троіцы і вельмі часта гучаць і ў канцэртах. І у мамы забраў штосьці. Штосьці Каця аддала. Ой, вороги, вороги, да не переходьте дороги, хай дороги сам Господь Бог. И с Юрием, и с Миколой, и счастье.